Что гэта такое нацыянальная ідэя? Это то, что ўжо аб'ядноўвае сёння. Беларусь, а не Белоруссия. Какая Белоруссия? У нас так не говорят. Все было к тому, чтобы белорусы стали русскими. У белорусов появился шанс, они мгновенно воспользовались. Раскатали в ноль. Лозунг от Юрия Дракохруста мы не сможем сформулировать. Живе Беларусь. Ідея X на Єврорадіо. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Разам з маім сувядоўцам Максімам Гаруновым мы працягваем шукаць, ці вот як спадабалася гэта слова нашим гледачам і слухачам, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Сёння гэта рабіць мы будзем разам з палітычным аналітыкам, публіцыстам, аглядальнікам Радыё Свабода Юрыем Дракохрустам. Добрый день, спадар. Добрый день. Неаднаразова, можно сказать, постоянно, калі мы выставляем у сацыяльныя сеткі чарговы выпуск нашай праграмы, постоянно нехта там один знаходится, который пишет, як можно абмяркоўваць нацыянальную ідэю, не сфармуляваўшы, не патлумачыўшы, што гэта такое ўвогуле нацыянальная ідэя. Вось у вас ёсць адказ на гэта, фармулёўка вот ваша менавіта, што гэта такое нацыянальная ідэя? Ну, ведаеце, у меня есть разуменне гэтага. І маё разуменне грунтуецца на выдатнай формуле французскага філёзафа 19 стагоддзя Эрнста Ренана, коллеги, так сказать, Максима, вот, который писал, может так крыху метафорычна, но мне здаецца вельмі дакладна, что нация гэта не супольная мова, это нават не супольная тэрыторыя, не супольная кровь, нават не супольная культура, это супольны лёс. Это супольнае уяўленне пра тое, што у нас агульны лёс. І другое, таксама метафарычнае яго вызначэнне, гэта тое, што нацыя – это штодзённы рэферэндум. Это штодзённы рэферэндум пра тое, што мы застаемся разам. Мне здаецца, вот в этом вызначенні вельмі, в этих двух тезисах вельмі як бы важныя некалькі ёсць рэчаў. Першае, што сапраўды мова, культура, тэрыторыя, кроў – гэта важныя умовы, якія могуць забяспечваць адзінства, якія падтрымліваюць адзінства. Калі у нас агульная мова, то як бы у нас ёсць падставы як бы быць адзінымі. Вот. Але насамрэч нацыя – это адзінства, а не все вот этыя чыннікі, якія могуць весці да гэтага, а могуць не весці. Так сказать, можно быть адзінымі і без вот этих традыцыйных, скажем, чыннікаў, і можна быць не адзінымі з гэтымі чыннікамі, так сказать, якія могуць быць у гэтай нацыі агульнымі з іншай, скажем так, нацыяй. І вот этот, мне здаецца, вельмі важны момант наконт рэферэндуму, да? Чым ён важны? Вот на этом, так сказать, стуле у вас сядзелі вельмі разумныя людзі, так сказать, я их вельмі паважаю. Вот, они выказывалі вельмі цікавыя, так сказать, ідэі, але мне здаецца, што многія з іх выказвалі тое, што я бы назваў нацыянальным праектам. Это іх прапановы пра тое, што павінна было бы быць з іх пункту гледжання, аб'ядноўваць вот эту супольнасць. Яны прапановваюць такое, нехта прапановвае іншае. Но все ж таки нацыянальная ідэя, у маім разуменні, это то, што ўжо аб'ядноўвае сёння. А сёння аб'ядноўвае многае. Ну, прынамсі, можна пералічыць, калі хочаце, давайте я магу распавесці, што в маём разуменні. Ведаеце, вот, ну, я не могу сказать, что в Беларуси таких прыкладаў, так сказать, шмат. Вот они на відавоку. Я думаю, вы, Максим, так сказать, приехавши з Москвы, бачыце, як бы хутчэй адрозненні, чым падабенствы. Хутчэй, як бы не адзінства. Ну, одни говорят по-беларуску, другие говорят по-руску.
Але вот ведаеце, напрыклад, ёсць такая рэч, як она на першы погляд дробязная, но вот калі яе пачаць раскручваць, да, Беларусь, Беларусія. Спявалі песняры. Моладасць моя, Беларусія. Спявал Арик Круп, все леса, леса, леса Беларусі. То есть до 91 года в русском маўленні ў Беларусі все называли эту краіну Белоруссия. Так было принято. Прошло 20 годов. Это изменилось кардинально. Вот это изменилось по формуле Ренана. В Беларуси не приходит в голову. Вот это вельми важное, на мой погляд, як бы чыннік ставшей усталяванай нацыянальнай ідэі, што яе адмаўленне просто нікому не прыходзіць в галаву. Просто калі в Беларусі чалавек гаворыць Беларусія, из России приехал, понятно. І прычым глядзіце, як оно цікава як бы адбывалася. Что за это хтосьці змагаўся так уже, вот так сказать. Нет, мы потребуем, чтобы была только Беларусь, прэч Беларуси. Ну да, можно сказать в Фейсбуке, но на ўзроўні народа вот как-то трапило, попало. Разумеете? Вот отчули это люди и в администрации Лукашенко. Я, до речи, свой час написал забавную историю. Ну, я в двух словах расскажу. Там сюжет такі, что некий беларускі даследны центр взяўся, подрядился рабіць одну працу, вот, а насамрэч замовіў расейцу про Беларусь. А расеец пишет по-российску: Белоруссия, Белоруссия, Белоруссия. Но эти бойцы, так сказать, о чем мы будем работать? Взяли москаля, так сказать, заказали, вот, деньги распилили, ну, ему немножко дали и послали в администрацию. Раз, два, три. Там читают: раз, Белоруссия, Белоруссия, Белоруссия. Два, Беларусь. Это кто писал? Кто писал? Ну и все раскрылось. Понятно, что, так сказать, раскрылось. Но цікавая реакция людей из администрации президента. Не с сядзібы БНФ, не с Еврорадио. Блин, что такое? Какая Белоруссия? У нас так не говорят, у нас так не принято. Вот сенс национальной идеи. Ну, вот это, я бы сказал, самый яскравый сюжет. Але, ведаеце, ёсць шмат сюжетаў, на мой погляд, якія як бы сведчаць пра вот это адзінства в таким, як бы сказать, негатыўным плане. В якім, что я маю на увазе? Ну, вот априори кажучи, теоретично, да, мы с вами можем разважать. Вот живут люди в какой-нибудь Гомельской области, да, потерпелые от Чернобыля. И они целком могли бы разважать: слушайте, на что нам этот пихтивый, жадный Менск? На что нам эта городенщина, там эти националисты, какие-то там католики? Вот братская, любимая, родная Россия. Нам грошей дадут. Ну и вообще, мы же русские люди. Да? Такое теоретично могло бы быть? Могло. А думаете, нема? Нет, конечно нет. Конечно нет. Нет, ну как, разумеете, это может сказать один человек, два человека, три человека. Но когда это массой, вот я, до речі, слухаў у вас передачу, да, где выступал Павел Данейко, и он распавёў размову в Крыме с таксистом про 10-й год. Еще никаких, так сказать, там зеленых человечков. Памятаете его расповед? Когда он его спросил, пытал: а вот у вас Янукович, там Юлька, вы за кого? А этот ему таксист скажет: а якая мне розница? Они ободва хохлы. Вот я не уяўляю себе у Беларуси, где заўгодна там, у Гомелі, в Витебску, у Берасце, что ты едешь таксистом, и хай он там 100 разов русский, ти поляк, ти габрей, чтобы он сказал: а что мне там Лукашенко, ти Статкевич, они бульбаши. Так никто не скажет в Беларуси. Это табу. Так нельзя говорить. И не тому, что за это посадят. Ну, вы разумеете, про что я? Про то, что нехта мае Прыднестров'е, про то, что нехта мае Крым, які, до речі, быў Крымам, ну вот як распавядаў Данейко. А в Беларусі была одна маленечкая такая спробочка. Зараз можно казать: ну, это там дурость была, так сказать, кто-то языком мянціў. Я маю на увазе размовы про яцвязскую аўтаномію. Раскатали
в ноль. Так як русские не сумели раскатать никого, ни чеченов, ни татар, а тут раскатали в ноль, этого просто нема. І причым, ведаеце, я вот тады в 92-м годзе памятаю, рабіў такое, ну, как бы апытанне сярод беларускіх палітыкаў. Як вы ставіцеся да магчымасці тэарэтычнай, так сказаць, а вот я звязкая аўтаномія ад БНФ да Компартыі, ад Беленькага да Чікіна тагачаснага. Они мне сказали, ну, я выбачаюсь, да, во им. Причем с розной, так сказать, офарбовкой. Там беленький, что да, все это здрада, москали, так сказать, нам придумали. Чикин что-то другое, я уже не памятаю, как бы, детали. Сенс то, нет, этого не будет, мы это не дозволим. Вот. И в этом сенсе, как бы, национальная идея, ну вот, як, так сказать, некий слоган, вот як написано, Еврорадио, там, я не ведаю, Менск, Третий Рим. Такого, может, нема. А вот в поводинах людей это есть. У меня сразу два уточняющих вопроса. Первый вопрос касается формулы Ренана по поводу плебисцита. Ренан, насколько я его понимаю, он говорил это такой человек, который у него люди все существуют поодиночке, да? Все люди это субъекты, все люди одинаковые, все люди разумные, и все люди принимают решения. Да? Когда человек принимает решение, он в этом решении всегда разумен. Ну, может, не очень хорошо объяснил. Ну, то есть, в общем, вот собрались люди, приняли решение, рациональное решение, как в суде. Да, выслушали аргументацию за, выслушали аргументацию против, потом присяжные собрались, обсудили услышанную аргументацию и вынесли решение. И это решение абсолютно рациональное и, в общем, понятное. Вот когда, если мы говорим о суде, это понятно, это так, наверное, там и происходит. А вот если мы говорим про нацию, то вот правильно я вас понял, 9 миллионов белорусов, ну, всех там в возрасте, когда-то вот так собрались, выслушали аргументацию за, выслушали аргументацию против и приняли решение о том, что белорусская нация существует. Да, то есть они это как-то вот без слов произошло. Ну, ведаеце, я не перабольшваў бы тут безумоўна рацыянальны момант і безумоўна гэтае рашэнне. Ну, я не думаю, что это было увогуле неким решением. Я сказал, что это метафора. Вот. Але я, здаецца, таксама сказаў, што мне, напрыклад, падабаецца в этой метафоры. І што, як бы, падабаецца мне і, здаецца, не падабаецца некаторым іншым, так сказаць, людзям, якія распавядаюць пра сваё бачанне нацыянальнай ідэі. Мой погляд, і чым мне падабаецца формула Ренана, што нацыянальная ідэя – это тое, што аб'ядноўвае, ну, ці ўсіх пагалоўна, ці пераважную, велізарную большасць. Прыклад, я кажу, Беларусь. Вот. В этом сэнсе, калі, так сказаць, размова ідзе пра чыстую палітыку, да, ну, напрыклад, вот, падтрымка Лукашэнкі, не падтрымка Лукашэнкі, да, это менш, это значна менш. І, як бы, для таго, каб палітычная ідэя спраўдзілася, не абавязкова пераважнай, падаўляючай большасці, а нацыянальная ідэя трэба. Бо мне здаецца, што ўсё ж такі, як бы, ведаеце, нацыянальная ідэя 20% насельніцтва – это аксюмарон, это, ну, памылка ў вызначэнні, это прапанова. Калі 20%, вот, так сказать, яны прапануюць астатнім 80%, што давайте мы вот аб'яднаемся, так сказать, асэнсуем себе некім адзінствам вот на падставе вот этого, ну, умоўна кажучы, ці мовы, ці культуры, ці нейкага погляду на гісторыю. Но это прапанова. Ну, она, зразумела, мае права на існаванне, як і всякае іншае. Но пакуль яна не реалізавалася, то мне здаецца, назваць яе нацыянальнай ідэяй, ну, это просто памылка ў вызначэнні.
Нацыянальная ідэя это тое, што ўжо перамагло. Смотрите, тогда второй мой вопрос, он звучит следующим образом. Вот из-за того, что не было референдума, да, то есть формула Ренана не срабатывает в том смысле, что не было, не собирались Она метафора. Граждане Беларуси и не высказывали свое мнение за то, что Беларусь есть и белорусская нация существует. Да. Но у нас есть белорусская государственность в современном ее состоянии. То есть она появляется в 2021 году, да, как ее там коренизация, белорусских чиновников заставляют говорить на белорусском языке, чиновники из Москвы. Да, и, в общем, вот у нас, получается, Беларусь существует с 21 года, все эти вот институты, которые мы сейчас видим, да, с 21 года почти 100 лет. Да? И можно сказать тогда, что белорусская нация — это такое следствие возникновения этих вот государственных структур. Да, то есть за 100 лет белорусы освоили эти структуры, и они кажутся им своими, и, оглядываясь на эти структуры, они считают, что раз у нас есть эти структуры, значит, мы и есть нация. Ну, видите, тут Смотрите, просто у нас тут был разговор по поводу того, что белорусам, в общем, дважды сильно повезло. Да, к концу XVIII века все было готово для того, чтобы белорусы стали поляками, да? Но потом Польша развалилась, Польша стала частью Российской империи, и к концу XX века все было к тому, чтобы белорусы стали русскими, да, обрусели. А в 18 году случается революция, и к власти приходят большевики, у которых есть эта идея о праве нации на самоопределение, вплоть до отделения. Да, и руководствуясь этой идеей, под нажимом Ленина, потом под нажимом Сталина, Москва разрешила белорусам строить свое государство. Ну, и потом под уплывом прецедента, все-таки Рада БНР, она была. Пэўныя інтэнцыі яны былі. Што тычыцца вашай думкі пра тое, што як бы нічога не гарантавана і нічога не напісана ў нейкіх скрыжалях, это безумоўна так. Слухайце, вот в еўрапейскай гісторыі ці магло б быць так, што, напрыклад, Баварыя была бы асобнай дзяржавай? Да, конечно. Цалкам магло. Цалкам магло бы быць. І, ў прынцыпе, яны былі асобным княствам. Так сказаць, тое, што іх сабралі, это, ў прынцыпе, вынік выйгрыша Прусіі ў вайне з Аўстрыяй. А можа, прайгралі бы ці звялі ў нічью. Так бы існавала такое, так сказаць, скажам, утварэнне. З іншага боку, скажам, мы на аншлюс глядзім насамрэч пра 45-й год. А тады далёка не ўсе, прычым і людзі дэмакратычныя, напрыклад, аўстрыйская сацыял-дэмакратыя ўспрымала, казала так, што гітлеры прыходзяць і ўходзяць, а адзінства нямецкай нацыі, яно, так сказаць, дзякуй Богу за гэта. Вот. І апрыёрі кажучы, маглі б скласціся так абставіны, што Аўстрыя магла б быць часткай вялікай, так сказаць, раздольнай такой Нямецчыны. Склалася інакш, так, сапраўды, хаця, бачыце, і, як бы сказаць, і так, і не так. В тым сэнсе, што, бальшавікі сыходзілі з ідэі права нацыі на самавызначэнне. Але здавалася б, што, скажем, 20-е годы, пазней, а што мешала беларускую ССР далучыць проста да РСФСР? Штосьці перашкаджала, магчыма, нейкія забабоны, магчыма, нейкі такі мяккі супраціў мясцовага насельніцтва, можна зараз прыдумляць. Но в этом сэнсе, ведаеце, калі браць эту траекторію, да, я в свой час напісаў, так сказаць, такі артыкул, які назваў «Беларуская народная рэспубліка як усмешка чэшырскага кота». Да. То есть, здавалася, Белорусская республика, так сказать, приходят большевики, все разгоняют, всех. Але большевики приходят и как бы акцептуют идею тех, кого яны раздавили. Не, мы без буржуазного национализма, но мы республику створим. Потом, так сказать, ввогуле уже вынищают всю интеллигенцию, расстреливают в куропатах. А она потом нараджаецца, она нарастае, она, так сказать, а потом адбываецца совершенно фантастычная ситуация, как классичный, чистый эксперимент, химичный эксперимент. Да? На чале национальной державы ставится человек с абсолютно имперскими мозгами, Александр Лукашенко,
который казал, я поползу на коленях к России, буду там ее, так сказать, целовать. Вот. Мы русские люди. И вот такому человеку дается незалежная держава. Роби, что хочешь. Хочешь присоедини, присоединяй. Присоедини. Ты же все весь час говоришь, мы русские люди, падлы, суки, развалили в Беловежской пуще наш любимый Советский Союз. Ну, так восстанови историчную справедливость. Классика. І здається, хто перешкоджає там? БНФ на вулиці. Да розогнать, пустіть ОМОН. Коли ласка. Так хто перешкоджає? А перешкоджає что-то. І уже 25 годов перешкоджає. І вот высвятляецца, што як бы з аднаго боку, ведаеце, вот такого выразнага, я кажу, ці лозунга там на стенкі, ці там вот все по-беларуску говорят, такого нема. А з іншага боку, фантастычнае выжыванне этой ідэі в практычным сэнсе. Вот высвятляецца, што незалежнасць, што нацыянальная, мы звычайна гаворым пра тое, што а ці ёсць у нас нацыянальная ідэя, а я б сказаў наадварот, ее немагчыма пазбыцца. Как сейчас скажут, развидеть. Вот ее немагчыма развидеть, потому что она ёсць. І гэта нацыянальная ідэя, я просто вярнуся, вот, і можна, в прынцыпе, сыходзячы з вашых слоў, коротко сфармуляваць. Беларусь, а не Беларусія. Ну, а на што нам спрачацца? Паколькі сярод беларусаў вы звярніце ўвагу, вот эти спрэчкі Фейсбуку, там хто з кем спрачаецца, да, гэта тэма, і час ад часу беларусы з беларусамі не спрачаюцца пра Беларусію, спрачаюцца з расейцамі, а беларусы это натуральна, а каму в галаву прыйдзе, так сказать, ну может кто-то ёсць такі, ну и причем он хутчэй будзе как дзівак спрымацца. Ну ты что, правил не ведаешь? Ты как бы не ведаешь, где ты живешь? Якраз я бы так не формулировал. Беларусь, а не Белоруссия. Это не война, она уже выиграна. То есть, скорее всего, из того, что я услышал, лозунг, который предложил бы нам наш сегодняшний гость, звучал бы так. Беларусь есть. Ну, в смысле, она существует. Да, вот как в 21 году белорусам страшно повезло, в 18 году, когда Николай II подписал отречение от престола, у белорусов появился шанс, они мгновенно воспользовались. Да, потом им повезло, они объявили о своей независимости. Потом пришли большевики со своей специфической теорией о том, как надо управлять империей. Да. Они считали, что нужно помогать национальным республикам. Белорусам повезло второй раз. Да, и в последние 100 лет белорусам, в общем, как бы... Ну, можно еще пригадать третий раз, когда там Ельцин сказал, бярыце незалежности колькі хочете. Ведаеце, я бы еще хотел сказать, что треба ввогуле вот разуметь... Давайте договорим. Да. То есть получается, что вот у белорусов появилась государственность, ну, там, с 18 года она как бы все больше и больше нарастает. Да? То есть появляются белорусские чиновники, белорусский гимн, белорусский флаг, белорусские учебники по белорусской истории. Это все существует здесь 100 лет. Да? И благодаря тому, что оно существует здесь 100 лет, даже с Лукашенко, даже в советском варианте. Ну, да? Ведаеце, а апошнія 20, ну, ўжо сколькі, 7 гадоў, да? Ну, як бы беларусы служаць войску, сваім войску. Беларусы збіраюць свае падаткі і карыстаюцца сваімі грашыма. Расійскія грошы гэта ўжо зусім як бы іншыя грошы. І я вот ведаю размовы з расійскімі турыстамі. Расійскія турысты приходят, так сказать, вот рублі, а беларускія, скажем, прадавачкі, а что ты мне суешь свои? Ты ці наши суй, ці баксы, которые ёсць, а что ты свои русские привез? Что нам твои грошы? Але, ведаеце, я вот хотел бы просто сказать такую одну рэч, что як бы нация – это не абавязкова толькі смачныя коржики, да? Что вот мы говорим, вот национальная идея, это выдатно. Нация – это одинство, и оно бывает розное. Не будем, так сказать, чапать ваше отечество, потому что тут спрэчнае, мы, магчыма, будем долго спрачацца. Что? В России нации нет и не будет. Ну, я тут з вами не згодны, але я вас спытаю тогда інакш. Вы шмат ведаеце армян, которые бы сказали, что Карабах не наш? Нет. И я тоже.
Ну, шмат не, ну пару чалавек ведае. Пару я таксама ведаю, ну менавіта пару. Я што вот для мяне, дарэчы, таксама вот было паказнікам вот нацыянальнай як бы еднасці. Магчыма, это каго-то пакрыўдзіць, магчыма, это не надта паліткарэктная пазіцыя па Украіне. Для мяне вот яна абсалютна, так сказаць, я это бачыў і на апытаннях, это не наша вайна, это чужая вайна. Мы не павінны там быць ні на адным баку. І калі задавалі пытанне, скажем, в апытаннях, як вы ставіцеся да тых, хто ваюе на баку Украіны, як вы ставіцеся на баку ДНР, па 5-6% за адных і за іншых. А астатняя маса, то есть 90 практычна адсоткаў, нет, нашим там няма чаго рабіць. І справа не ў тым, што за это крымінальная адказнасць. Это не наша вайна. Я кажу, магчыма, украінцам бы, напрыклад, это не спадабалася. Такая пазіцыя, ну, вот я кажу, 80-90%. Магчыма, расейцам не падабалася бы, так сказаць. А в этом сэнсе пазіцыя Лукашэнкі адносна Украіны, яна в пэўным сэнсе адлюстраванне вот этой пазіцыі ціхай, малчалівай. Вот. Але, ну, што называецца, прабачце, браты расейцы, прабачце, браты украінцы. Но пазіцыя беларусаў вот такая, беларускай нацыі. Вот. І для мяне это паказнік таго, што беларусы сапраўды нацыя, а не, так сказаць, что-то там вот просто, так сказать, бегае насельніцтва, тут, так сказать, платят падаткі. Ну, з нацыяй разабраліся, што яна ўсё ж такі ёсць. Але вот пытанне Максіма, вот яго вот спроба сфармуляваць, што Беларусь ёсць. Вот гэта можа быць вот нацыянальнай? Ой, смотри, просто сейчас метафора, ну, картина примерно такая. Тебе просто вот достался рояль, да, и самоучитель. Вот, просто, вот, не знаю, тебе кто-то по наследству достался замечательный рояль и самоучитель по игре на рояле. Вот, и белорусам также досталось государство и свое национальное, границы и вот все необходимые атрибуты. И человек, вот, благодаря, открывая самоучитель, понемногу начинает играть на этом рояле. С большим трудом, сначала никак не получается, потом все лучше и лучше и лучше. И в итоге он становится пианистом. Да? То же самое и с Беларусью. Да? В 18 году как бы Николай II там каким-то своим, что-то какие-то вихри веяли в Петербурге, Николай II подписывает «Отречение от престолов», и все летит в разнос, и белорусам достается этот рояль, да, под названием Беларусь, свое государство. И вот уже 100 лет белорусы учатся играть на этом рояле по самоучителю. Самоучитель, можно, кстати, вот Эрнест Ренан написал «Самоучитель». Да, вот по самоучителю Эрнеста Ренана они учатся, и сейчас они уже играют нечто более серьезное, чем собачий вальс. Да? Видите, как бы... Я хочу вот сказать, такая вельмі цікавая асаблівасць, я думаю, вот асабліва меня Зміцер падтрымае в этом. Вот ёсць такі палітолог Юрый Шевцоў, ён сказаў калісьці вельмі цікавую, на мой погляд, думку, што беларускае нацыянальнае не маніфестуецца, а праяўляецца. Вот в этом сэнсе, ну, за выключэннем пэўных, як бы скажем, колаў, у беларусаў вельмі не прынята прызнавацца ў сваём патрыятызме, ў сваіх патрыятычных пачуццях, сваёй любові да Беларусі. Часам яны свае ўчынкі, якія насамрэч тлумачацца як бы патрыятызмам, яны тлумачацца як заўгодна. Ведаеце, на меня вот зрабіла ўражанне лічба, это расійскія сацыолагі зрабілі велізарнае апытанне мігрантаў з усіх краін. Вот. Там по 1000 на кожны народ. І вот адной лічбай па Беларусі у нас нават яе там друкавалі, здаецца, 30% беларусаў, которые там працуюць, хотели бы застацца ў Расіі. І у нас писали, вот, так сказать, какие, так сказать, это, маўляў, паказнік того, як яны дэнацыяналізаваныя. А вы ведаеце, якія лічбы па армянам? А вы ведаеце, какие па украінцам? Па армянам 80%. По украинцам 66, а по белорусам, да, 30% готовы як бы там застаться, але порядка, здаецца, 40%. А мы хочем ездить и туды, и туды. Тягне домой. Тягне домой. Вот этого белоруса спытай, да, который фактично кажа, что я хочу ездить, я хочу вяртацца ў Беларусь. Ты спытай, чаму?
Он будет казать, не, ну там-то жонка, там-то, там это все-то свое-то как-то, вот, Хата бацькоўская, вот мова будет вот такая невнятная. Вот белорусы вельми умеют вот так вот дурачка валять. Да не, да, не. Вот украинец, умоўна кажучы, калі ён вернется, он скажет, так тому что я ж за неньку. Хотя у него могут быть зусім іншыя мотивы. Но украинец скажет, я за неньку. Русский тоже по пэўных поводах скажет, да я ж за Россию. Поляк скажет за Россию. А белорус саромеется своей белорусскостью. Да нет, да я тут просто, так сказать, вот на стульчике сижу тихонько. Какая Беларусь? Причем тут Беларусь? Да я только про гроши думаю. Это вельмі цікавая асаблівасць. Вот не прынята, в принципе, прызнавацца ў высокородных мотывах, нават калі они ёсць. Вот, типа, ну что я, бенефис какой-то? Так нельзя. Это вельмі дзіўная деталь, и я нават не могу сказать, вот на кого в этом белорусы подобное, что яны саромеются сваёй беларускасці. Такім чынам атрымліваецца, што вот нацыянальная ідэя яна ёсць, але вот яна недзе у кожнага закладзена недзе ў падсвядомасці, і яна вот выказаць вот немагчыма. Её только можно выразить. Вот як бы по выніку. Вот калі мы, скажем, так сказать, глядзім, и кожны там, ой, про свое, да что, да мне все равно, так сказать, дали бы российскую пенсию, я был рад, так сказать. Так что ж ты не устраиваешь Крым? А не, ну как это Крым-то посадят? Так всех не посадят. Вы же бачили, до речі, вот вельмі цікавый аргумент на вот эти все разваги. Ой, там люди просто боятся, да? А что они не боялись ничего, коли были антидармоедские протесты? А что тады этих писем счастья, так званых, 400 тысяч разослали, да? Кольки заплатили 40. А что все остальные не сбоялись? Так что, коли б у людей был, как бы, что называется, драйв, коли б яны лічылі, что вот, умовно кажучи, справедливо пойти в Россию, да? Они бы пошли. И никакой ОМОН бы их не стрымал. Ну, типа, принамсі, довелось бы просто стрелять. Вот. Але этого нема ў народе. А есть только, да, вот в России великие пенсии, так сказать. Да, ну я туда съезжу, попрацую, а потом вернусь домой, вернусь в свою Беларусь. Вот. Так что она проявляется. Вот это можно, ведаеце, убачыць толькі по выніку, что беларусы, як бы, яны беларусы. Спадар Юрый, все ж таки цікава ваше меркаванне. Шмат хто з удзельнікаў уже нашай праграмы звяртаў асаблівая ўвага, што для нацыянальнай ідэі, як складнік яе, вельмі важная мова. Той же самы Адам Глобус сказаў коротко: «Вся нацыянальная ідэя ў двух словах: барані сваё». На ваш погляд, вот мова, там карані, веданне нацыянальнай культуры, гісторыі, уменне і жаданне бараніць сваё, пачынаючы ад свайго вот дачнага участка і заканчваючы сваёй Беларусю, яно вот наколькі яно важнае для той нацыянальнай ідэі, про якую мы з вами зараз гаварылі? Змейстер, я тады вяртаюся да таго, з чаго я пачаў, да? І это, дарэчы, асаблівасць многіх размоваў людзей, якія вот сидзелі на этом кресле, да, з якімі я спрачаўся з пачатку 90-х гадоў. Вот што мяне ўражвае ў іх многіх прамовах, да, это тое, што калі яны казалі тое самае ў 90-м годзе, ну, як бы, я, дарэчы, і тады з імі быў не згодны, але, як бы, іх меркаванні былі, ну, я бы сказаў, больш абгрунтаваныя. Вот была, так сказать, Беларусь, скажем, прыгнечаная, да, оккупованная нават, так сказать, чужинской силой московской. Вам привитание, Максим? Да, вот. И, значит, и Беларуси все было навязано. И вот, значит, эта навязка зникае, и зараз Беларусь расправит плечи, так сказать, там, засвоит свою мову. И в 90-м годе можно было разважать. Ну да, ну, может быть, сапраўды. Но мы размаўляем в 2018 годзе.
І што вот тое, што адбылося на працягу гэтых гадоў, это все выпадкова. Это просто як бы дурной сон, і мы зараз вернемся, ну, калі-небудзь там, значит, в светлом далеке. Нет, на мой погляд, ну, тут нельга сказаць, што адназначна как бы все, но гэтыя 27 гадоў паказалі, што як бы нешта можа беларусаў аб'ядноўваць. Напрыклад, Беларусь-Беларусія, да, вот это замена. Напрыклад, як бы паводзіны тое, што беларусы добра служаць в арміі, яны не как бы не дезертируют массово, за то, что белорусы добра, дарэчы, платят налоги, дарэчы, можа лепш, чым России. Вот. Вот это их объедновывая. Вот по факту объедновывая. Они 27 лет жили, ну, как бы не под Москвой, а штосьці іншае, ну, не объедновывая. Ну, вот, ведаеце, это, так сказать, скажем, кажуть, ну, а вот, скажем, в Израиле, да, был мертвый иврит, так сказать, и вот, як бы, ён стал живым, да? Но в Израиле не было політика, який би прийшов і у якого була б політична сила провести референдум. Хлопці, іврит івритом, а хай у нас буде ще і їдиш, хай у нас там буде, там, я не ведаю, німецька мова, і які б гэта зреалізаваў. Такого не было ізраільскага політика. А беларускі был. І тое, што ён здолеў гэта зрабіць, это не просто, так сказать, поручик Ржевский пришел и все опошлил. Это значит, что какие-то речи в Беларуси можно реализовать, а какие-то речи, ну, магчыма, и складана реализовать. Так вот, чтобы они стали, как Беларусь, Белоруссия, как бы во всех в крови, так сказать, ну, это нормально, что вот мы говорим Беларусь. Калі бы было так же нормально, ну да, мы говорим по-беларуску, это как бы натурально, а вот нет. А вот как бы гэтаму супраціўляецца значная частка вот тых самых беларусаў. І тым больш, што в Беларусі это асабліва, так сказать, дэталь. В Беларусі рускія па крыві ввогуле не фактар. Іх вельмі мала, іх 8%. Яны вельмі раўнамерна размазаны па ўсёй тэрыторыі. Іх фактычна ад 5% у некаторых рэгіёнах, вёсках да 10% у некаторых раёнах, здаецца, Віцебскай вобласці. Все, вот весь интервал. Основная масса людей, которые живут повсюль в Беларуси, у кожнай там, я не ведаю, у кожным раёне, это белорусы по крови. Вот. И тому, так сказать, тут списывать на, вот, так сказать, там, штосьці русские, проблемы Беларуси, в белорусах, якія говорять по-расійску. Все ж таки на завершение нашей программы. Вот як у нас тут шильда написано червоным, ярким, иде запись. Вот такий вот лозунг от Юрия Дракохруста мы не сможем сформулировать. Живе Беларусь. Какой лозунг? Что я буду придумлять? Ну, нарэшце. Да мяне придумали. Ну, нарэшце. За гэта вам вот от Еўрарадыё, от крамы «Сымбаль Бай», от нас с Максом Гаруновым. Вось такі вось кубачак, Все ж таки жыве Беларусь, жыве вечна. Дзякуй вялікі, Юрий Дракохруст, Максим Гарунов, Зміцер Лукашук. Чарговы выпуск программы «Ідэя Х». «Ідэя Х» на Еўрарадыё.